І знову чергова неділя, знову 8 вечора, і знову вітаю усіх, хто тим ці іншим способам потрапіў такі на гэты канал. Ось у гэтай складныя, калі можна так сказаць, часы, калі на вуліцы ўжо даволі цёпла і нават яшчэ святло, плюс-мінус. Ось, але вы ўсё адно абралі паглядзець самы мой стрим. Вітаю адразу Марыну Ді у чаціку на Ютубе. І таксама асабіста хочу павітаць пана Акселя Темплара, він же Олексій Голуб. Ось, і нехай там ёсць у мяне такое правіло, што за данаты ось па гэтаму QR-кодзе падчас эфіру, калі яны перабольшуюць 500 гривень, я разрываю майку. Ось, і нягледзячы на тое, што гэта правіла не працуе, калі вашыя данаты надходзяць па-за эфірам. Але сёння будзе выключэнне, таму што там закінуў мне пэўную суму пан Алексей. Ось, за што яму вельмі ўдзячны, да таго ж там яшчэ і прывітанне перадаваў асабістае ось у чаце. Таму, пане Олексій, це за ваш донат. От так от. Паспяховага вам БЗВП. Зараз трошки апранемся. Оп. І працягнем. Дарэчы, хай вас не палохае вось гэтыя дзіўныя налепкі на плечы. Гэта мне гэты мануальны тэрапеўт наклеіў. Гэта звычайны тэйп. Гэта не азначае, што мне там все пагана з плечом. Просто там ёсць трошки, скажем так, мы працуем над тым, каб канчаткова ўжо аднавіць ратацыйныя функцыі сама плеча. Ось, як вы ведаеце, калі не ведаеце, для вас будзе навіной тое, што полтора гады, ўжо украінізуюся максімальна. Полтора гады таму канстатавалі ў мяне адгезіўны капсуліт у абох плечах, і гэта вельмі боляча, абмежуе рух, абмежуе, карацей, ўсё, што толькі можна абмежваць в плане суглобу, власна, плечавога. І ось там трошки, калі правае плечо ўжо, можна сказаць, полностью аднавіла свае усе функцыі магчымыя, левае яшчэ трошки ратацыю вось гэтую вось туды назад не вельмі яно добра. І зараз ось мы там, пакуль ёсць магчымасць і час, з мануальным тэрапеўтам працуем. Калі камусь патрэбны мануальны тэрапевт, вельмі раджу, даволі дасведчаная асоба. Ось, можете напісаць мне ў Telegram, я падзелюся контактам. А ось гэтая ягоная работа, ось так яна выглядае. Там яшчэ ёсць такая вялікая чырвоная, туды далей, туды аж ідзе, дзе там, вот она. Гэта называецца Дзень памяці Сцепана Бандеры, дарэчы. Ось гэтая работа называецца. Ну, прынамсі, мануальны тэрапевт, я так назваў. Это не я выгадаў, таму тут з мяне, так сказать, як то кажуць, взяткі гладкі. Вітаю таксама Наталю Поліщук з нейкім незадаволеным смайлікам, невядома з чым, з якога прываду ён саме такі. І ось. Але што да навінаў, якія былі на гэтым тыдні. Насамрэч, там щось было прям панядзелак, але я забыў, што я стары і забыў, што там было такое, щось там было, ці то Трамп там щось, ну, звычайна, що там Трамп щось начудзіў, не памятаю, што канкрэтна ён там начудзіў, але щось ён там начудзіў, даволі смешна, короче, было, але я не памятаю.
Я просто така завжди добрий вечір, все гаразд. Ну, добре, не потрібно бути такою завжди. От я собі такого не дозволяю бути таким завжди. Я щось трошки змінюю час від часу, все ж таки тим самим у своїм настрої. Ось. Що цікаво, о, Дар'я Кірі так само з вітаннями уварвалася у чат. Вітаю вас так само. Ви майже нічого не пропустили, окромя разорваної майки на ім'я Олексія Голуба, він же Алекс Темплер. Тому все добре. Знову, скажімо так, основними... Ой, наушники дома забыл. Ну, глядите, читайте комментарии, пишите комментарии, пишите свои питання. Ще для повного комплекту не хапає Каптимур. Там, він уже прочнувся, тому що писав уже в чаті. Ось, Каб'йон ще зайшов. Так само було б цікаво на некоторі моменти і його реакцію побачити, почути. Ось Трамп протягує свою економічну, як її назвали, торгову війну з Китаєм. Але протягує таким чином, що виглядає все так, що лепш би він її увогуле ніколи і не починав, в принципі. Чому? Тому що він по факту її проіграє просто. Ось нехай і не хоче її визнавати гэтага факту, але він її проіграє. Чому я роблю такі висновки? Зараз я вам свою позицію потлумачу. Ну, глядите. По-перше, він одразу вводить мита. Мита для товару з Китаю. Ну, на його думку, якби, як це має працювати. Наприклад, умовно кажучи, Америка продає щось у Китай на суму, скажімо так, $1 мільйон, а Китай продає щось у Америці на суму $2 мільйони. Трамп лічить це несправедливим, що китайці набивають менше, ну, на меншую сумму американских товаров, и как бы это все компенсовать, ён уводить мыта. Нібыта, каб вось гэтыя грошы з гэтага мыта кампенсавалі вось гэтую самую нестачу закупіўлі кітайцамі амерыканскіх тавараў. Але гэта так не працуе, таму што ад таго, што ён уводзіць гэтае мыта, гэта не азначае, што китайцы пачнуць больш закупаць амерыканскія тавары. Ці амерыканцы пачнуць менш закупаць кітайскія тавары, калі яны застануцца па той самай цэне. Але яны не могуць заставацца па той самай цэне, таму што вырабнікам патрэбна ўсё ж такі кампенсаваць свае вытраты, і каб яшчэ пакрываць вось гэтае мыта, ім патрэбна збольшваць вось гэтыя цэны. Але ўсё адно, нават з гэтымі збольшанымі цэнамі кітайскія тавары будуць больш канкурэнтаздатнымі на амерыканскім рынку, ніж амерыканскія. Таму што нават там, ну, такія, нават, калі взяць там прымітыўныя нейкія тавары, там, накшталт там тых жа чашак ці там відэльцаў, ці там яшчэ всялякай там пластыкавай херні дробнай такой пабутовай. Ну, кітайскія тавары будуць все адно нават з гэтымі мытамі будуць каштаваць, ну, іх будуць купляць больш, чым тое, што вырабляе Амерыка. Ну, ці на тэрыторыі Амерыкі. І таму гэта ўсё не працуе. І Трамп бачыць, што гэта ўсё не працуе, і да таго ж ён бачыць, што большасць кампаніяў, якія з'яўляюцца флагманамі, скажем так, паказчыкам поспеху. Вось гэта, напрыклад, там тая ж самая
та ж самая Tesla, та ж самая Nvidia, та ж самая Microsoft, Google той же самый. Ось, але і праз гэтыя мыты яны пачынаюць страждаць праз тое, што каб ім закупаць сялякія там мікрачыпы, платы, схемы і ўсё такое, што вырабляецца выключна ў Кітаі. Ось, ну там ёсць яшчэ вырабніцтва ў іншых рэгіёнах, але ну нават гэтыя вырабніцтвы яны не могуць пакрываць усіх патрэб ось у гэтых самых таварах. І таму Трамп уводзіць спачатку гэтае вось зменшанне нібыта на электроніку, мабільныя тэлефоны, камп'ютары там і штосьці яшчэ, нібыта гэтыя мыта працаваць не будуць. І гэта выглядае як я пераможца, я круты, я магу сабе дазволіць ось гэта ўсё вам рабіць, ось гэтае мыта, але ось я трошкі от тут давайте трошкі інакш. Ну гэта як тое ж самае, што звычайна, калі ты якому-небудзь там русачку спробуеш штосьці даказаць, а ён табе кажа, ну ты не понимаешь, это другое. Ось тое ж самае можна сказаць ось пра гэтыя выключэнні, якія робіць Трамп, нібыта на тавары, якія не будуць абкладацца мытамі ў Сполучаных Штатах, таму што яны проста, ну, умоўна кажучы, жыццёва важлівыя. Як гэта беларускае слово будзе? Карцей. Неабходныя, жыццёва неабходныя. Ось тавары, і без іх пэўныя кампаніі амерыканскія проста стануць у хуткім часе банкротамі. Прытым, што Кітай таксама казаў, хочаце мыта? Ізі, катка, давайте мыта. Мы вам теж, на табе, блядь, Трамп, мыта. І цяпер ваші амерыканскія тавары, якія там будуць заязджаць на тэрыторыю Кітаю, каб там прадавацца, таксама будуць абкладзены мытамі. Нам похер, мы можам сабе гэта дазволіць, а ты, нікчэма, будзеш ўсё адно смактаць бібу і дамаўляцца з намі, таму што без нашых схемаў, чыпаў, там, ці не ведаю чаго там яшчэ, табе гаплык. Ось. І, в прынцыпе, так яно і адбылося. Ось, таму што там яшчэ і большасць, некаторыя вырабнікі пачалі записываць відэа, нібыта для беспасярэдніх спажыўцоў амерыканскіх, што нібыта ось вам там дазволена атрымліваць пасылкі да $300. Просто замаўляйце ось беспасярэдня ў нас, прямо ось з Китаю, мы вам будем гэта ўсё адпраўляць, і вам гэта будзе выгаднейшае і танней, ніж там праз нейкіх пасярэднікаў, праз нейкія магазины гэта ўсё атрымліваць. Ось, што таксама сведчыць пра тое, што Кітай гатовы, скажем так, ось у гэтым плане з Спалучанымі Штатамі цягацца. І я ўпэўнены, што калі б Кітай не адчуваў вось гэтай самай сваёй перавагі і сваёй большай неабходнасці для Спалучаных Штатаў, ніж неабходнасці Спалучаных Штатаў для Кітаю, Кітай бы ў гэтую цягамоціну ён бы нават і не ўпісваўся. Але ён так упісаўся адразу з двух ног, скажем так. Зайшоў, сказаў, хочеце, вы нам мыта, наце вам мыта. Хочеце таргаваць, давайте таргаваць, так, каб гэта было, скажем так, аднакава выгадна абом бакам. Калі вы хочаце там штосьці там скампенсаваць, ну, гэта не наша праблема. Калі вы не можете там у сябе наладзіць вытворчасць чагосьці, гэта таксама не наша праблема. Калі вы хочаце там закупаць штосьці па іншай цэне, гэта таксама не наша праблема. Вось вам все адно атрымайце гэтае самае мыта, таму што вы нам таксама такое ж мыта наклалі. Ну і не магу сказаць, пагодзіцца з Дар'яй Кірі, што Кітай гатовы да Трампа яшчэ з яго першага сроку. Таму што ўсё было вельмі складна насамрэч у Кітае астатнімі часамі пры Байдене. Але ось Трамп все гэта просто зруйнаваў. Зруйнаваў больш праз тое, што, скажем так, Кітай не стаў больш там нейкім рэпрэзентабельным.
пры гэтым гэта, скажем так, калі параўноўваць два ўзроўні, то вось тут вось Кітай быў прям ось, ну, скажем, ніжэй вось, ось тут вось быў Кітай, а Сполучаныя Штаты былі ось тут, яны тым прям дамінавалі там у эканоміцы, там у ўсім. А зараз праз гэту палітыку Трампа Сполучаныя Штаты сталі дзесь от тут. І гэта не азначае, што Кітай там неяк там падняўся ці там дасяг чагосьці. Гэта просто Сполучаныя Штаты, скажем так, спусціліся ось на больш нізкі ўзровень, дзе іхні ўплыў стаў менш такім уплывовым. Ось. А ўсё гэта павязана нават не толькі з гэтымі эканамічнымі усялякімі дзеямі, якія прыймае Трамп. Таму што, як я паясніваў да гэтага, як працуюць сялякі гэтыя фондавыя рынкі, біржы і гэтак далей, што ў першую чаргу гэта адлюстроўвае жаданне інвеставаць у гэтую краіну. І калі інвестар адчувае, што яму вельмі небяспечна ўкладаць грошы ў Сполучаныя Штаты, таму што там ёсць Трамп, які ў любы момант можа прыняць які-небудзь тупы, откровенно тупый закон, якийсь тупы мыта, і все, і у тебе весь бізнес твой зруйнуецца, і все, і ты будеш банкротам. Ось. І ось у гэтым плане Сполучаныя Штаты зараз вельмі моцна страчваюць свае пазіцыі, якія ў іх былі, даволі там перспектыўныя. Ось, бо зараз ніхто не хоча укладаць свае грошы ў краіну, якой кіруе, шчыра кажучы, дэгенерат, ось, і гэтак далей. Пра тое, якім сябе зараз Трамп, в прынцыпе, пазіцыянуе ў свеце, мы пагаворым яшчэ пазней, ось, бо там таксама дужа ўсё мне прям я ўграю з гэтай прыкормкі, як то кажуць. Але все гэта даволі не смешна, скажем так, для шараговых жыхароў Сполучаных Штатаў. Бо, скажем так, калі там гэта всякие мільярдэры, мільянеры там трошки страцяць свае статкі, ось, ім ну і все адно застануцца сваімі тымі ж самымі мільянерамі, мільярдэрамі, больш нізкія класы будуць адчуваць гэтыя эканамічныя змены больш, скажем так, істотна. Таму што, напрыклад, калі ты, умоўна кажучы, там дзесьці там унізе гэтай іерархічнай эканамічнага гэтага ланцужка, і ты прызвычайны да таго, каб пастаянна карыстацца там самымі таннымі і даступнымі таварамі, і тут раптоўна стае так, што гэтыя тавары стаюць не такімі ўжо таннымі і не такімі ўжо даступнымі, але яны табе ўсё адно неабходныя, то ты на іх будзеш ўсё адно вытрачаць грошы. Ось, а адзінае, што табе зараз давядзецца вытрачаць на гэта большыя грошы, а ў цябе гэтых грашэй можа не быць. Ось, і саме таму гэта ўсё пачнецца знізу, як я ўжо на мінулым стріме тлумачыў, што не можа гэта ўсё пачаць там руйнавацца адразу, але паступова гэта будзе працягвацца. Гэта з нізоў і да самых вярхоў гэта ўсё будзе ісці і будзе руйнаваць эканамічную піраміду, калі можна яе так называць. Ось, якая зараз ось там існуе ў Сполучаных Штатах. Пры Байдені так, а пры Трампе не. Я ж пра тое кажу, што ось тое, што робіць Трамп, гэта не за рахунак таго, што зрабіў Трамп, не Кітай падняўся неяк там у гэтых самых у эканамічных рэйтынгах, калі можна так сказаць. Так хутчэй Сполучаныя Штаты проста прынізіліся ў гэтых самых рэйтынгах. Таму сказаць, што там неяк яны гэта ўсё чакалі, і проста ім пашанцавала, што ось асноўны, калі можна так сказаць, эканамічны канкурент зараз проста дае ў штангу, як то кажуць. Ось, і проста глупствы робіць. Давайте почитаем, тут вы щось свої нейкія справы абмяркоўваеце. Я зараз не зразумела, це про Україну? Не, гэта не про Україну, гэта про Сполученыя Штаты.
Так одразу і не скажеш. Ну, в принципі, якби еканамічна, ну, якби эканамічныя прынцыпы гэта яны працуюць заўсёды у любой краіне, якая, скажем так, у якой прыскорыецца інфляцыя. Ось, калі заробкі застаюцца на старым узроўні, а, скажем так, тавары неабходныя для жыцця вырастаюць у цане, то першымі гэта адчуваюць уласна вось самыя астатнія гэтыя звенья ланцужку эканамічнага. Тобто тыя, хто найменш зарабляе. Ось, таму што ў іх грашэй і так не шмат яны зарабляюць, але, скажем так, як то кажуць, гэты пражытачны мінімум неабходны, ён нікуды не дзяваецца, і ён складаецца там з адных і тых жа тавараў і прадуктаў, якія ўсё адно патрэбна набываць. Ось, а калі вось гэтая здатнасць набываць стае меншаю праз тое, што просто цэны зрастаюць, а заробкі яшчэ не, ці проста не. Ось, і тады вось гэта ўсё пачынае адчувацца. І гэта працуе ва ўсіх краінах. Ось, зараз там у Штатах там з яйцамі. Сёння такі класны жарт быў. Побачыў там у чаціку, дзе там такі хлопчык у такой же белой майцы, только з гэтым зорачкамі еў развязу сидзіць, яго у кошыку ёсць яйкі, а поруч такі амерыканскі флаг адзягнуты, і ў него у кошыку немає яец. І такое. З другой такой навіной было ось гэта тое, што дэлегацыя амерыканская паехала ў Еўропу з візітам з афіцыйным, здаецца, Рубіо і Вітков. Не памятаю хто, але Рубіо точно, дакладна памятаю, што Рубіо паехаў. Вітков, здаецца. Ось, паехалі ў Еўропу, сустракаліся там з Макроном, яшчэ, мабыць, з кімось, не ведаю. Ось, але, скажем так, цікавасць нават не ў гэтым. Ось, мы ось з Тымурам, калі там сярод тыдня гулялі, неяк, ну, і думалі, як бы, ну, скажем так, ён задаў мне пытанне, што я думаю, з якой мэтой, в прынцыпе, Рубіо і Вітков паляцелі ў Еўропу, пра што, з якой мэтой і пра што дамаўляцца нібыта з еўрапейскімі лідарамі. Бо я вам нагадаю, што, скажем так, некаторыя мыта стасовна Еўропы Трамп так і не скасаваў. Ось. І тады я сказаў, што хутчэй за ўсё яны будуць размаўляць не то, што там штосьці там вымагаць ці патрабаваць, а хутчэй, скажем так, прабіваць, як то кажуць, прабіваць паляну, уласна, пра стаўленне Еўропы да украінскага пытання ў першую чаргу. Ось. І проста зразумець, як бы, да чаго могуць прывесці тыя ці іншыя крокі, якія адміністрацыя Трампа будзе рабіць стасоўна ось сітуацыі ва ўкраіне. Таму што той же Рубіо, я ўпэўнены, што ён быў упаўнаважаны такія словы сказаў, што калі там бліжэйшым часам штосьці там не адбудзецца, і вось гэтае пытанне нейкага міру не будзе ва ўкраіне урэгулёвана, то нібыта Спалучаныя Штаты пакінуць гэтыя спробы неяк там гэта ўсё ўладкаваць, і выглядае гэта насамрэч смешна. Чаму гэта выглядае смешна? Таму што, па-першае, ніхто Спалучаныя Штаты не прасіў быць нейкім пасярэднікам ось у гэтай спробе дамовіцца. Ніхто не казаў: Спалучаныя Штаты, прыйдзіце, дапамажыце нам дамовіцца з Расіяй. Саме ў такім ключі точно ніхто не звяртаўся да прэзідэнта Спалучаных Штатаў, ці, в прынцыпе, да Спалучаных Штатаў як краіны. Ось. І тут яны самапрагаласілі, па-першае, сябе ось гэтымі перамоўнікамі. Мы зараз тут. Мы, вялікая дзяржава Спалучаныя Штаты,
Ми зараз тут прийдемо своїм авторитетом, як на всіх натиснем, як все повирішаємо, як мир настане, що ви охуєєте самі від цього миру. Ось, тому що ми Сполучені Штати. Ось, і, як то кажуть, далі штангу. Далі в штангу, або у інших колах кажуть, пёрнули в муку. Тому що, скажімо так, спецефектів до хера всіляких. Ну, там пишуть на всіх этих журналах, во всіх этих популярних виданнях. Ось пишуть про те, що ось то Сполучені Штати, там і всюль Сполучені Штати, і там і Рубio, і Вітков, і там і домовляються, і розмовляють, і щось там роблять. Все одно нічого не отримлюється у виніку. Ніхто не перестає стріляти по енергетичній інфраструктурі, тому що, ну, я не еду для какой-то секрет, для мене вже давно не секрет, що Путіну не потрібно завершення цієї війни. І воно йому вогуле просто, ну, срать, він хотів на це все. Это, ведаете, як є такий фільм, не пам'ятаю, як називається, там гэтый грає. О, як його. Чорношкірий гэтый актор, але не Дензел Вашингтон, а гэты, які у зоряних воїнах, які грав там джедая. У його ще меч був гэтый самий пурпурний, не такий, як у всіх. Блін, як же? Семюель Ель Джексон. О, я згадав. Семюель Ель Джексон там грав, ось, і суть історія фільму, то, що ён быў таким дапытнікам. Ён дапытваў людзей, ось, не заўсёды, скажем так, легальнымі спосабамі. І вось у іх там, і да яго патрапіў там нейкі тэрарыст, вітаю пана Ікса, тэрарыст, і ён яго пытаў, бо там дзесь малі адбыцца выбухі, а вось гэты тэрарыст ведаў, дзе там закладзеныя бомбы. І ён там яго пытаў сялякімі там спосабамі гэтымі, сялякімі цікавымі. Ось. І ў адзін момант там начебто гэты тэрарыст там ўжо пачаў здавацца. Типа, все, я вам раскажу і все такое. Але потым сказаў, што дзякуй, што вы далі мне вось гэтую перадышку на там колькі там хвілінаў. Я зараз ось павярнуўся да нармальнага, скажем так, стану розуму. Ось, і цяпер мяне насраць на ваши усялякія вось гэтыя катаванні, якія вы там яшчэ запланавалі. Я гатовіўся, рыхтаваўся да гэтага, я гатовы гэта ператрываць. Ось, і плюс-мінус у такім же самым стане была і Расія. Калі ось можна было просто ось так от взять і зламаць. Ось, але замест таго, каб даціснуць і уласна зламаць, Трамп вырашыў, я зараз все дамоўлюся. Мы зараз парішаем, мы з Пуціным брацюні. Ось, ну, Трамп, прынамсі, так сабе гэта уяўляў. Ось, але аказалася трошкі не так. Ось, і зараз Расія атрымала гэтую самую перадышку, ту самую, якую атрымаў гэты тэрарыст з фільму. Расія атрымала гэтую ж самую перадышку, і зараз ёй похер увогуле. Яна наладзіла... Америкосы не перший раз її рятують. Ну, саме так. Яна наладзіла контакти вже з Іраном. Ось там шахеди, гэта там просто... Дуже хутка, напевно, там уласна технологія з'явиться, не тільки там зборочні цеха у Росії. Ось, і з Ірана їх можна буде вже не возити, гэты шахеди. Ось, і думаю, там ще і по ядерній програмі іранській так само там Росія підсипле своїх так самих науковців, які там що-небудь допоможуть іранцям збагачувати уран. Ось, з Китаєм то же самое, не глядячи на то, что там взяли у полон уже этих перших китайцев, все одно там Китай адмаўляецца, что это там нерегулярная некая армия Китая, якую яны там отправили, что там просто некие там завербованные нібыта китайцы. Хотя, ну, со сведчанняў тых же самых китайцев там, ну, нормально таких насыпало, нават офицеры там присутние китайские. Ну, тому, скажем так, акрамя словаў, доказаў ніякіх нема. Пры гэтым Зеленскі таксама заявляў, што
Кітай дапамагае зброяй, ось, і там пастачае просто там ракеты, снаряды і так далей. Былі нават фоткі гэтай РСЗВ кітайскай нейкай там, ну, РСЗВ гэта як грады, як ось гэта всякія санцепёкі, ось, ракетная, карацей, шосьці там, зенітна-ракетная пускавая установка, карацей, яка можа там ракеты пускаць да 150 кіламетраў. Ось, і нібыта ось Зеленскі заявіў нават, што бліжэйшым часам, там на наступным тыдні ўжо будзе змога апублікаваць нейкія там канчатковыя ось вынікі ось гэтых выведных нейкіх там аперацый. Ось пра тое, што Кітай пастачае зброю Расіі. Ну, але да гэтага часу ў Кітаі гэта ўсё звычайна будзе скасоўваць і казаць, што так яно не адбываецца. Пра тое, што там Паўночная Карэя, там ужо, можна сказаць, паядналася ў гэтым усім з Расіяй, таксама там ужо ніякіх пытанняў не знікае, таму што там і гэтых паўночнакарэйскіх салдатаў хуй знае сколькі там было і ўзята ў палон і забіта ў Курскай обласці і гэтак далей. Ну і пра снаряды таксама ўжо, ну, тому што Паўночная Карэя, яна можа сабе нават не прыхоўваць гэтага ўсяго, а проста, скажем так, ўсё гэта пастачаць, і ей, в прынцыпе, похер на гэта, на ўсіх і на ўсё. Ось, і пры гэтым Сполучаныя Штаты такія, ну, мы дамовімся. Гэта ж не даказана нічога, дакументаў ж няма. Гэта ж звычайна у белую ж зброю ж звычайна ў белую ж возяць і прадаюць па накладных падчас вайны. Ой, смешна так, што аж капец. Ось. І што яшчэ смешна? Смешна, калі на заседанні гэтага самого ОБСЕ, ці що, там, Радбезу, ООН, ці щось такое, короче, там, дзе не Бендзя, гэта размаўляючая галава. Ну, бо у расейцаў ёсць размаўляючыя вусы, разбаўляючы хуй, размаўляючая пізда і размаўляючы конь. Ну, і не Бендзя, размаўляючая галава. Ось. Ось. І ось гэтая размаўляючая галава на гэтым радбезе у ООН, калі беларускую абрэвіатуру браць, ось, казаў, што, ну, немагчыма зараз дасягнуць міру. Немагчыма зараз дамовіцца пра ніякае там зупыненне вагню на тэрыторыі Украіны. Усё гэта немагчыма і далёка ад рэалізацыі, заяўляе не Бендзя на радбезе ААН. А праз некалькі гадзінаў, толькі прачнуўшыся Трамп робіць заяву пра тое, што 2-3 тыжні я ўжо адчуваю, што вось-вось мы дасягнем міру. Я найкращий прэзідэнт Сполучених Штатаў. 2-3 тыжні і ўсё будзе добра. Мы дамовімся. Я ўжо чую гэтыя пазітыўныя званочкі. Всё будзе добра. Мы з Пуціним. Тыры-пыры. Карацей, і гэта так смешна выглядае, калі, ну, табе просто ось, скажем так, поставили тебе на колено, ссуть тебе прям на лицо, прям так нормально, прям обсыкаючи там з брызгами ад лоба все это. Уявіў сабе гэтую херню. Ось, з брызгами ад лоба это все там по табе разлетаецца і гэтак далей. І ты кажаш, ну, гэта дождь. Гэта дождь ідзе, гэта не Расія ссыць на мяне, гэта дождь. Вы не разумееце. Як то кажуть, это другое. Ось, ну і з'яўляюцца всялякія пытанні стасоўна разумовых здольнасцяў Трампа. І тут давайте ось до того, што я казаў раней пра тое, якім чынам як бы Трамп усё гэта ну, як ён сябе пазіцыянуе, як ён сябе бачыць на міжнароднай арэне, ну і ў прынцыпе як чалавек. І як гэта ёсць насамрэч.
Ну, він може любіць таке, піша Фанікс. Ну, мабуть, я не знаю. Ёсць жа людзі, якім гэта падобаецца. Ёсць людзі, якім падобаецца, калі ім там штосьці пхаюць туды, куды гэта не запраграмована. Вось, але такое. Дык вось. Трамп уяўляе сябе такім не то, що там яким там альфа-самцом, а таким чалавекам, які прям все разумее. Ён дасягнуў усіх магчымых вяршыняў у гэтым жыцці, таму што ён прэзідэнт Спалучаных Штатаў. Нібыта гэта прям максімум. І все, чаго яму не хапае зараз, гэта Нобелеўская прэмія міру, да якой ён імкнецца, напэўна, з двух ног, але хуй ён некалі атрымае, таму што ён проста тупы. Він стары, а людзі зачасту не бачаць рэальнасць. Ну, пра гэта таксама паразмаўляем. Ось, ён лічыць, што ён дасяг усяго, і нібыта ён гэта дасяг за рахунак таго, што ён там такі, у яго там нейкія там ёсць здольнасці, нейкія схільнасці, і проста таму, што ён разумны. Ось, і саме таму ён ось прэзідэнт Сполучаных Штатаў, самай, на яго думку, патужнай краіны ў свеце. Ён вырашальнік лёсаў, за ягонымі словамі і думкамі просто павінны хадзіць усе і прям записываць за ім, каб, не дай бог, там не страціць нейкую залатаносную думку, ось, якую ён там з сябе выстрае чарговым ранкам, прачнуўшись у сябе там у авальным кабінеце. Вось гэта ён сябе такім бачыць, якім ён ёсць насамрэч. Насамрэч ён вельмі тупы. І, мабыць, ён тупы праз, вось, як пан Ікс адзначыў, што ён стары. Колькі там, 78? Ну, бля, 78. Ну, ось, пра што казаць, 78. Ось, і нават паглядзіце, як фармаваўся ягоны урад, каго ён ставіў на пасады, на ключавыя пасады. Там, ну, віцэ-прэзідэнт, напрыклад. Ну, проста ўсе пасады займались не за не гэта украінскае слова памятаю, беларускае не памятаю. І расійская таксама не памятаю. Нават асацыяцыю нейкую згадаць. Ой, блин, що ж, старость, блин, мені 40, я вже слово забываю, що там про Трампа казати йому 78, там, взагалі. Ось, по спеціальності, карацей. Які, ну, по спеціальності вогуле, ну, ніяк не можуть займати гэтыя пасады. Там той же самый Венс, той же самый Гексіт, судді там некаторыя, якіх ён там прызначаў. Ось, Кеннеді гэты вогуле бажавільны. Ось, ну, гэта людзі, якія атрымлівалі свае пасады не праз тое, што яны спецыялісты у сваёй, скажем так, у тым напрямку, у якім у які іх прызначалі галоўнымі людзьмі ў Сполучаных Штатах, а таму, што яны проста лаяльныя. Ось, і асноўным крытэрыем для прызначэння ці для падтрымкі тых ці іншых палітыкаў зараз у Сполучаных Штатах гэта лаяльнасць. І ўсё, што трэба, каб ты перабраўся, умоўна кажучы, на наступны тэрмін, ці атрымаў пасаду на яшчэ там колькі там гадоў законам прадбачана, каб ты атрымаў. Все, що для гэтага трэба, гэта лаяльнасць. Не трэба быць там, не трэба мець адукацыі медычнай, каб быць галоўным там доктарам, ці як яна там гэтая пасада.
міністрам аховы здароўя у Сполучаных Штатах. Не трэба мець медыцынскай адукацыі, каб быць гэтым гексіт там типа нацыянальнай бяспецы не патрэбна быць нейкім военным ці нейкую мілітарную кафедру хаця б мець у сваім багажу у адукацыі. Увогуле не патрэбна. Все, що для гэтага патрэбна, гэта проста містер Трамп, вы кращий у свеце прэзідэнт, і калі б у 2020 годзе не былі сфальсіфікаваныя выбары, вайна б в Украіне ніколі б не пачалася, таму што вы лепшы прэзідэнт, вы лепшае, што ёсць у Сполучаных Штатаў на дадзены момант. Все, калі ты вывучыў гэтую фразу, все, ты 100% можаш атрымаць пасаду якую-небудзь у адміністрацыі Трампа і быць паспяховым на гэтай пасадзе, ну, з кропкі гледжання самого Трампа, уласна. Хто краще підлізав, того і краще посада. Ну, по факту, так яно і ёсць. Ось, і тому що, ну, ви бачите, що і ён звальняў людзей. Просто звальняў, тому що яны былі нелаяльнымі, тому що там яшчэ там падчас першай ягонай кадэнцыі гэтыя людзі там спрачаліся з ім. І калі яшчэ падчас першай кадэнцыі ён гэта плюс-мінус якось там неяк пераносіў, ну, гэта 10 гадоў было таму, яму было яшчэ 68, а не 78. Яшчэ там, мабыць, нейкія задаткі розуму заставаліся ў галаве. Ось, але зараз ён з гэтым мірыцца ўжо не хоча, яму гэта не цікава, непрыемна, і таму ён паказвае, што ось ён самы круты. Ну, як самы добры прыклад, гэта ось ягоны зварот апошні, там віншаванне, ці што там было з гэтымі самымі, карацей, з Вялікднем віншаваў ён там амерыканцаў, ось, і ўсё гэта ён у гэтых сацыяльных сетках само віншаванне яго там, ну, звычайным шрифтом, зато потым Дональд Джей Трамп, все капсом прям. Дональд Джей Трамп, President of the United States of America. Все капсом. Все капсом. Все слова, які я вам сказал, все капсом написаны. Это уже, я не ведаю, любые, ну, блин, я нават не психолог, але ўжо могу сказаць, што гэта нейкі псіхалагічны розлад, таму што калі вось настолькі нарцыстычныя паводзіны у асобы, у чалавека назіраюцца, гэта ўжо не тое, што там сігнальчык, гэта там просто гэты, блядь, царь колокол ебаша там уже ў галаве, пізда нахуй настала. Ось, калі чалавек піша там нейкае сам, а сябе потым выдзяляе капсом. Ну, і выглядае гэта ўсё ось настолькі, ось украінскае слово мне падобаецца ў гэтым плане, настолькі жалюгідна, що просто, ну, як бы стає нават шкада гэтага чалавека. Ось, власне, Трамп. Тут ось одно паведамленне щось не прайшло, якое написала Марина Ді, але яно ёсць у ОБС-цы. І я яго з ОБС-кі зараз прачытаю. Там хутчэй за ўсё YouTube заблакаваў штосьці. Штосьці там Ютубу не спадобалось з гэтага ўсяго. Але мне-то похуй. Трамп стары та самазакоханы мудак. Ним легко маніпулювати, чим і користується його світа. Цалком згодний. Тут навіть, ну, нема з чим сперечатися, тому що, ну, як я і казав, що зараз основним критерієм для того, щоб потрапити в адміністрацію Трампа, есть абсолютная и полная лояльность. Абсолютна і повна лояльність, власне, до ягоних діяв. До речі, дуже всім раджу поглядіти відео
на канале Elgato, хто не підписаний. Ось, зараз я скажу, я його ось глядів літерально ось сьогодні. Ось, і там він розбирає. Зараз я скажу, як називається це відео. Відео, ну, ось апошнє, воно зараз апошнє там його на каналі. 100 днів Трампа найгірший президент в історії США. Ось, і там прям ось по полицах Elgato розкладає там 50 діїв. 50 діїв, які роблять з Трампа найгоршого президента Сполучених Штатів. Ось, і там більш подробязно розписано, яким чином він руйнує економіку, руйнує медицину, руйнує демографію навіть, як би це дивно не було, руйнує законність, руйнує все, скажімо так, до чого йшли попередники, вони все це він руйнує, скасовує, ось, і видає це як свою некую перемогу. Elgato это блогер український, доволі якісний, доволі розумний. Ось, доволі цікаво глядіти, ну, любое його відео доволі цікаво глядіти, цікаво слухати, тому що, ну, чоловік, скажімо так, заглибляється у тему, яку він досліджує. Ось, і видає таку базу, коли можна так сказати. Ось, ну, при этом, ну, не без подстав. Не просто там мої думки на рахунок там Трампа, а, ну, это все там підтверджується певними фактами. Найкраще, що може для нас бути, якщо вони там між собою пересваряться і гору візьмуть більш адекватний і далекий від співробітництва з Руснею. Ну, тут знову ж Трамп рішить, що він може домовитися з Росією, але він не може домовитися з Росією, тому що, ну, якби Росії нема сенсу домовлятися. Росія може домовитися ну, Росії нема сенсу домовлятися з Україною, наприклад. Росія може домовитися з Сполученими Штатами. Ось, і Сполучені Штати можуть домовитися з Росією. Ось, і тому, скажімо так, а домовитися Росії з Україною, ну, нема ніяких підстав для того, щоб домовлялися, ну, щоб Росія домовлялася з Україною. Тому що в Україні, ну, нема тупих людей, які б лишили, що відмовитися від територій анексованих, не визнаних усім адекватним світом. Ось, відмовитися від їх на користь Росії, це зашквар, але Сполучені Штати лічать, що, ну, це норм. Якби ви ж там слабейша країна, тому давайте, якби, там, домовляйтесь. Ось, але у сучасному світі так не повинно працювати. Ось. Тому таке. Ось, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Тому, коли є у вас будь-які питання, прям будь-які, абсолютно любые, на любые питання відкажу. Ті там теми, на які ви там хотіли порозмовляти, так само я налаштований, скажімо так, порозмовляти про будь-що, тому що, ну, якби, є ще там час. Навіть не глядячи на те, що там зараз Формула-1 йде, мені похер. Мені ось з вами про щось порозмовляти цікавіше, ніж глядіти Формулу-1. Ось, ну і постібатися з Трампа. З Тихановською не можу стібатися, тому що, ну, вона просто зникла. Як не стало всіляких тих форумів у Європі, коли з'явилося ось це саме, скажімо так, форуми стали по запрошенню, а форуми більш зараз пов'язані, ну, які відбуваються, зустрічі в Європі пов'язані або з Рамштайном, або з ось цієї самої коаліції охочих, ось, так званий. І Білорусь туди, ну, не входить. І Тихановську туди ніхто не кличе, тому що вона ніхто, і звати її ніяк, і ні на що вона не впливає.
Ось, і пол Каліновського яна не може там направить куди-небудь. Ось, нават. От, і таму пра яе нават, ну, і не ўзгадваю. І гэта мне падабаецца. Ось, таму ось так. А пакуль вы там згадуеце, що ви хочете у мяне запытаць ці на якую тэму паразмаўляць, я вам нагадаю, что вы можете поставить подобайку и написать комментарий. Когда вы глядите в записи особисто, вы можете уже написать комментарий. Например, что вы думаете про Трампа, про его идеи, до чего это все приведет. Ось можете это все написать, я прочитаю и обовязково отреагую. Потому что под минулым стримом, на минулом стриме вы усе без выключения забили хуй, и ни одного комментаря так и не было написано. Что было вельми сумно. Ось, так само можете, ось такую вам дам гэтую самую, хто хоче попрацаваць гэтым, як это называется, редактором моего каналу, можете писать у каментары таксама моманты з эфіру, якія б вы хацелі, ось, каб яны былі у нейкай там з'явіліся ў нейкім маленькім відэо. Просто пішаце там, напрыклад, там з там такой-то хвіліны, такой-то секунды па такую-то хвіліну. Ось гэтую думку. Ось, і я абавязкова гэта ўсё перагляджу і абавязкова нават гэта ўсё вырежу і выкладу як асобнае відэо. Ось, таму ось можете папрацаваць яшчэ ось як рэдактары на канале. Усё гэта звычайна на волонтерских заставах. Платить вам за гэта зарплатню не маю магчымасці. Ось, але таким чынам вы спросціце мне работу, каб я тут не сидел, не думал, блин, что там такого цікавага я пизданул на эфире, каб гэта можна было вырезать куды-небудзь, ставить і неяк прыгарнуць дадатковую увагу, акрамя вось эфіру некімі кароткім відэо яшчэ да сваіх думок, які я лічу не самымі тупымі. Ну, таму што яны не падтрымліваюць Трампа, гэта ўжо не тупыя думкі. Ой, смешна. Ось. Таксама, акрамя падабаек і каментароў, якія неабходныя, уласна, для алгарытмаў YouTube, мне, уласна, яны, ну, нахер не патрэбны. Ось. Але яны патрэбныя алгарытмам YouTube. Алгарытмам Ютуба, таму што уласна алгарытмы Ютуба праз вось гэтыя падабайкі і каментары ацэньваюць трансляцыі відэа і прапануюць іх глядзець большай колькасці людзей. Ну, тое, што там увогуле похер мне на вашы каментары, гэта, канечне, я там трошкі перагнуў, але, скажем так, у плане іх колькасці, ну, у гэтым плане мне не важно, ці ёсць яны, ці не. Напрыклад, под минулым стримом не было ввогуле каментараў, гэта ж не азначае, што я там сказал, ведь вы нахуй пидорасы, не пишите мне комментары, не буду для вас больше стримить. Ну, ось ввогуле не, я все равно буду стримить, не глядячи на то, будете вы писать комментары, ці не будете писать комментары. Але, звычайна, калі каментары ёсць, гэта значна прыемнейша, неж калі каментароў, уласна, няма. Ось, тому що все ж таки нейкая зворотня сувязь мае быць. Ось, таксама, калі ёсць у вас лішнія грошыкі, грыўначкі, вы можете іх, і у вас ёсць жаданне падтрымаць канал, таксама можете вось праз гэты QR-код, або калі вы там глядзіце на тэлефоне, або у вас не працуе QR-код, можете напісаць гэта ўсё, написать. Можете гэта все зрабіць по пасыланню ўнізе под відэа. Ёсць там пасыланне на Монобанку. Ось, і падтрымаць канал матэрыяльна. Буду вельмі удзячны за гэта. Ось, ну і нагадаю, што калі падчас эфіру больш ці дароўная будзе сума 500 гривень, то яшчэ і трошки экшону у нас з'явіцца у прямым эфірі. І таксама, калі вы глядзіце дзесьці за межамі Украіны, і у вас няма магчымасці скарыстацца інструментамі Монобанку, вы можете
скарыстацца PayPal. Пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец PayPal, таксама можна знайсці ўнізе пад гэтым відэа. Ось, в прынцыпе, усе я вашыя данаты і тых, хто данаціць, бачу, каментары чытаю і вельмі удзячны вам за вашу асабліва матэрыяльную падтрымку. Ну, давайте до запитання. Тільки теж закінчиться, напишу коментар під стрімами. Тиждень, який був занадто насичений. Та не сказав би, що такий занадто насичений. Весь простір забитий Трампом і його посіпаками. Ну, так складається, що, тому що, скажімо так, саме Трамп і його посіпаки ось, впливають на ситуацію у світі. Тому що, ну, від їх залежить там ті ці інші ідеї тих ці інших країн навіть. Тому на гэтым акцентують увагу. За кого вболіваєте в Формулі 1? Зараз ні за кого. Так, некоторые есть там, ну, там ось Ландо Норріс мені подобається, але щось він, скажімо так, менталочкою трошки слабковатий. Ось, до гэтага я уболевал за Кімі Райконена. Але Кімі Райконен перестал выступать у Формуле 1. И тому, скажем так, мне просто подобалось не столько там, зрозумел, что там апошнімі годами Кімі Райконен выступал не за вельмі там паспяховыя каманды. Ось, але ён як асоба, як чалавек быў, ну, даволі цікавым. І гоншчыкам ён быў даволі швыдкім. Таму як бы мне ён падобаўся. І калі хтось глядзеў Формулу-1, ось такую штуку я вам покажу. Ось такая штука у мяне. Тихо, не то. Ось такая штука у мяне была у 2007 годзе. Ось, гэта моя макітра, калі хтось не знаю, гэта моя голова, і ось ззаду я насіў фінскі флаг, сцяг, фінскі сцяг. Ось так гэта на мне выглядала восенню 2007 году. Павязана гэта было з тым, што вельмі дзіўным збегам абставін у 2007 годзе Кімі Райконен стаў чэмпіёнам свету з Формулы 1. Там за некалькі этапаў да канца ён там прайграваў такую нармальную колькасць ачкоў лідару чэмпіянату. І на апошнім этапе 7, здаецца, ачкоў ён прайграваў лідару, ён быў на 3-м месцы. Ось, і як вынік ён выйграў чэмпіянат, выйграў гонку, выйграў чэмпіянат з розніцай у 1 ачко. І тады ось гэта мяне вельмі гэта мяне ўразіла, і я там яшчэ на рабоце абяцаў, што калі ось Райконен выйграе, я ось сабе фінскі сцяг на галаве выфарбую. І ён выйграў гэты чэмпіянат за рулём Феррарі. Ось, і ён застаецца апошнім, хто выйграваў чэмпіянат за рулём Феррарі з 2007 году. 20 год ужо Феррарі не выйгравалі чэмпіянат. Ось, і таму я за Кімі Райконена балеў яшчэ з моманту, калі ён пачынаў там за Заубер, ось, і потым за Макларен. Шкада, що за Макларен так і не атрымалася яго выйграць чэмпіёнства, таму што ён быў прям, ну,
як то кажуть, у прайме сваім, калі вось выступаў за Макларен. І столькі там і мемаў, столькі з гэтым Райкіненам, чаго толькі варта. Памятаю ягоны выступ у Монака, не памятаю, у якім годзе. Монака, ну вы ведаеце, што такое Монака, дзе яно знаходзіцца. І карацей, ён патрапіў там у аварыю. І яшчэ не скончылася гонка, а ўжо паказвалі, як ён адразу пайшоў на сваю яхту. Там дзесьці ягоная яхта стаяла на прычале. Ён прямо вось так са шлемам, ось у гэтым у камбезе, у гэтым гоначным, прям са шлемам пайшоў на гэтую сваю яхту. І потым там яшчэ гонка не скончылася, яго ўжо паказваюць, дзе ён там на карме яхты ў джакузі сядзіць ужо і п'е шампанскае. Ось такі ось быў Кімі Райканен. Як пра яго потым казаў Дэвід Кулхард, гэта ягоны напарнік з Макларена, што у Райканена было два станы. Два станы, гэта калі ён спіць і калі ён вельмі хутка едзе. Таму што таксама аднім з мемаў было тое, што там першая гонка у яго была за Макларен, ці што. І перад стартам гонкі не маглі яго знайсці, дзе ён. А ён, карацей, спал. Ён там дзесьці на лавачку якусь там упаддаку лёг, карацей, і заснуў. І ён спаў. Яго шукалі там, і літаральна за 20 хвілін да старта яго знайшлі, разбудзілі і пасадзілі за руль. Ось таму такі даволі, скажем так, харызматычны быў. Ну, ён як бы і ёсць, але ўжо не выступае, даволі такі харызматычны гонщик. Так, що тут? Дар'я Кірі пише: на українських номерах з'їздила в Німеччину і дуже добре познайомилась з німецькими поліцейськими. На кожній зупинці перевіряли документи. Ну, такое. Такое. Так, ну і бачу, що більш питань нема. Сонны за рулем, каб усе былі такія сонныя за рулем, як ён, было б ввогуле смешна, таму што, ну, реально, чалавек просто, скажем так, быў настолькі хуткім, швыдкім за рулем, што просто, ну, диву даваўся. Ну, некаторыя чэмпіянаты ён не выйграваў, выключна праз тое, што, ну, у той перыяд просто даволі часта падводзіла яго тэхніка. Тобто, ну, былі сходы, там гарэлі маторы, ось, было ў яго кола адвалілася на апошнім крузе. Ну, ось апошні круг, ён мае паехаць на апошні круг, ён лідар там гонкі, і на тармажэнні на першым павароце ў яго адвальваецца передняе кола. Ось. Ну, шмат, карацей, я глядзеў тады, сачыў, і, ну, такое. Але, ну, вельмі таланавіты, як гоншчык. Што думаеце пра Шумахера? Ну, Шумахер сябе ўпісаў у гісторыю, бо усялякія там ось гэтыя нават якія зараз там Хэмільтаны, Ферстапены і гэтак далей, якія зараз там, умоўна кажучы, на самавозах штампуюць гэтыя свае чэмпіёнскія тытулы, там, ну, Хэмільтан там у турбоэру гэтую ввогуле там наштампаваў сабе. Ось гэтых і пол пазішанаў, і перамогаў, і чэмпіёнскіх тытулаў, але все адно застанецца, што, скажем так, калі ты будзеш бачыць чалавека, які там хутка ганяе, швыдка ганяе на машыне, ты не будешь казаць: о, Хэмільтон, блядь. Все будуць працягваць казаць: ну, Шумахер паехаў, блядь. І гэта ўжо, як бы, ну, ніхто гэта не зменіць. Ось, у плане гэтага самага. Гэта тое ж самае, што, блин, ну, баскетбол гэта Джордан. З футболам ёсць пытанні, бо хтосьці можа сказаць, што футбол гэта Марадона, хтосьці можа сказаць, што футбол гэта Пеле. Хтосьці можа сказаць, што футбол гэта Рональдо.
хтосьці можа сказаць, што футбол гэта Месі. Ось, але, ну, скажем так, гольф гэта Тайгер Вудс, бокс гэта Майк Тайсон. Ніхто не скажа, што бокс гэта Клічко. Ось, бокс гэта Майк Тайсон ці Мухаммед Алі. Мухаммед Алі нават вышэй, чым Майк Тайсон. Мухаммед Алі гэта бокс. Ну, і ўсіх просто асацыяцыі такія. Ну, і гэтага ўжо ніхто не зменіць. Там ніякімі сваімі, нейкімі іншымі дасягненнямі. Шумахер, ну, шкада, што там са здароўем так трапілася. Ну, гэта жыцця, яно такое. Так бывае. Дарэчы, подзялюсь яшчэ такой невялічкай штукай. Ось перад гэтым самым аднавіў я сваю ОБС-ку. Ось перад эфірам. І що мені падобаецца, ну, мне стаіць мова інтэрфейсу Windows беларуская. І зараз аднавілася ОБС-ка, і у новай версіі ОБС-кі, карацей, яна падцягнула да свайго аформлення мову, якая стаіць па замоўчанню ў мяне у сістэме. І зараз у мяне ОБС-ка по-беларуску. Не па-свіна-сабачай. Ось такі ось невялічкі прыемны сюрпрыз був за некалькі хвілін да стрыму, калі я аднавіў ОБС-ку. Ось, любитель нямецкага образотворчага мистецтва, всім шчыльны Христос воскрес. Воістину воскрес, як то кажуть, але я чалавек нерэлігійны, як вы бачыце, не ў пасачцы у мяне твар. Ось, все добра. Ось, яйца я свае не свяціў. Ось, але рады вас побачыць, няхай ўжо і напрыканцы стрыму. Таму быў рады з вами тут правесці час, распавесці вам свае думкі пра тыя ці іншыя падзеі, якія адбываліся процягам гэтага тыжня, падказваць на вашыя пытанні і гэтак далей. Калі хтось штосьці яшчэ узгадае, можете напісаць гэта ў каментары, я там абавязкова прачытаю і адпавяду і адрэагую. Ось, нагадаю, що можете ще поставити подобайку, звичайно, що було б вельми непогано. Ось, і чекаю вас праз тиждень. Знову праз тиждень, як годинник. Ось, праз тиждень, наступну неділю, о 8 годині вечора. Все як звичайно. Будемо обговорювати знову маячню, яку там Трамп набалаболить за наступний тиждень. І слава Україні, і живе Білорусь!